У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Про Твою милосердность, Божа, мы разважаем посярод святыни Твоей. Як імя Твое, Божа, так і слава Твоя ширится до узмешкаў зямлі. Правіца Твоя полная справедливости. Псальм 48. Дорогие браты и сестры, збираемся с вами у 14-ю звычайную неделю, каб сустрэцца с Христом, які до нас приходить у Эўхарыстыі, у святой камуніі, але таксама у сваім слове праз святое Пісанне. У гэтай святой імшы я малюся за ўсю нашу парафію, за кожнага з вас, за ўсе тыя справы, звязаныя з жыццём нашай парафіі, просячы аб Божае благаслаўленне і каб ва ўсім спаўнялася Божая воля. Таксама сёння ў сваіх малітвах памятаем і молімся за айца Марка Жука, які адзначае дзень нараджэння, які быў у вытокаў нашай парафіі і будавання нашага касцёла. Просім аб Божае благаслаўленне для яго. І на пачатку гэтай святой імшы перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами.
Помолимся. Боже, Ты праз приниження Твоего Сына поднял упалое человечество, а дары своих верных святою радостью, и ученик обвызволено из неволи греху, яны досягнули вечного счастья. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. Радуйтеся разом з Єрусалимом і веселіться у їм усе, хто любить його. Радосно веселіться разом з ім усе, хто плакав над ім. Каб ви кормилися і насичалися удосталь з грудей його суцяшення. Каб ви упивалися і наповнялися осолодой з грудей ягоної слави. Бо так каже Пан: «Вось я скерую до Його спокой, як раку, і хвалу народу, як полноводний поток. Вас будуть кормить і носить на руках, і на коленях будуть пестить вас. Як когось сутешає маті, так я буду сутешать вас. І отримається сутешення у Єрусалимі. Убачите, і устешиться ваше серце, і кості ваші розквітніють, як трава, і відкриється рука Пана слугам Ягоним». Гэта Слово Божие. Воскликни Богу, вся земля. Воскликни Богу, вся земля. Воскликни Богу, вся земля. Співайте про славу Ягоного ім'я. Прославляйте Його хвалу. Скажите Богу, які грозні справи Твоє. Воскликни Богу, вся земля. Нехай поклониться Тобі вся земля і співає Тобі. Нехай прославляє ім'я Твоє. Прийдіть і убачте справи Бога, грозні справи Його над синами чоловічими. Воскликни Богу, вся земля. Ён змяніў мора ў сушу, пешу перайшлі раку, і радаваліся там у ім. Ён валадарыць у сваёй моцы навекі. Воскликни Богу, вся земля. Усе, хто боїться Бога, прийдіть і послухайте. Я розкажу вам, що Він учинив для моєї душі. Благословлений Бог, який не откинув моєї молитви і не позбавив мене милосердності своєї. Воскликни
Чытанне паслання святога апостола Паўла да галатаў. Браты, няхай я не буду хваліцца нічым, акрамя крыжа нашага Пана Езуса Хрыста, праз якога свет укрыжаваны для мяне, а я для свету. Бо неабразанне нічога не значыць, не адсутнасць абразання, але толькі новае стварэнне. І над усімі, хто будзе паступаць паводле гэтага правіла, спакой і міласэрнасць, а таксама над Ізраілем Божым. Урэшце, няхай ніхто не абцяжарвае мяне, бо я нашу на целе сваім раны Езуса. Ласка нашага Пана Езуса Хрыста з духам вашым, браты. Амен. Гэта Слова Божие. Niechaj wладарить у серцях ваших спокой Христовий. Слово Христа нехай живе в вас во всій повноті. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час пан призначив 72 інших вучняв і послав їх по двоє перед собою у кожний город і місце, куди сам хотів істи. І сказав їм: «Жніво сапраўды вялікае, а работников мало. Тому просите Господара жніва, каб послал работников на жніво свое. Ідите, вось я посылаю вас, як ягнят сярод ваўкоў. Не бярыце ні машны, ні торбы, ні сандаляў, і ў дарозе нікога не вітайце. У які б дом не ўвайшлі, спачатку кажыце: спакой гэтаму дому. І калі будзе там сын спакою, то на ім спачне ваш спакой. Калі ж не, то вернецца да вас. Заставайцеся ў тым доме, ешце і пійце, што ёсць у іх, бо работнік заслугоўвае платы сваёй. Не пераходзьце з дому ў дом. І калі прыйдзеце ў які горад і прымуць вас, ешце, што вам пададуць, і аздараўляйце ў ім хворых і кажыце ім: наблізілася да вас валадарства Божае. Гэта слова Пана. Присядьте, калі ласка. Христос рассылае сваіх вучняў паўсюль, куды сам хоча прыйсці. Аб гэтым чуем у Евангеліі. Гэтых вучняў 72. Звычайна гэтую лічбу таксама каментуюць, кажучы, што ў часы Хрыста было вядомым, што існуе 72 мовы. Гэта было вядома людзям. Канешне, іх было больш. Але вядомыя ў Рымскай імперыі мовы навакольных народаў, яны налічвалі 72. І звычайна каментуюць тое, што Христос рассылае 72 вучняў, кожнага да іншага народу. Христос рассылае і хоча прыйсці абсалютна да кожнага, не гледзячы на тое, на якой мове ён размаўляе. І Христос рассылае вучняў, але рассылае, каб яны прапаведавалі пра яго, рассылае неяк вельмі дзіўна. Ён кажа ім: нічога з сабой не бярыце, не забяспечвайцеся. І гэта вельмі дзіўна, асобна неяк для нас сёння. Для мяне яшчэ больш дзіўна, бо гэтае слово прыходзіць якраз пасля досведу пілігрымкі. Калі ты
пешу вырушаеш у паломніцтва, у пілігримку ідзеш. І, канешне, вось так, і як святар хочаш забяспечыць побыт людзей, якія з табой ідуць, усе розныя патрэбы. І там трэба браць не толькі сандалі і торбу. Там і машина надо, і одно, і трэцяе, і пятае, дзесятае, і пасілкі, і каструлі, там маса ўсяго. Табе пра гэта трэба ўвесь час думаць. І памятаю, калі я выходзіў, то мне Божае Слово неяк і разважанні мае, яны канцэнтраваліся вакол такой неўпэўненасці. Што колькі б ты не стараўся забяспечыцца, колькі б ты не стараўся прадугледзець тое, што цябе можа чакаць і што можа здарыцца, ўсё роўна ты будзеш неўпэўнены. Усё роўна нешта нечаканае цябе сустракае. І часамі ты будзеш неўпэўнены ў сваіх сілах. І вось парадаксальна, менавіта ў такія моманты, калі ты ўжо не можаш штосьці прадугледзець, пачынае дзейнічаць Бог, дзейнічае Бог. І калі Христос рассылае так вучняў, ён кажа менавіта пра гэта. Це не азначае, што нельга думаць, нельга там з сабой гэтай торбы ўзяць, але не палягай на гэтым. Тваё прапаведаванне Евангелля, оно не залежыць ад тваіх забеспячэнняў, ад таго, што ты маеш у руках, ва што ты апрануты, у іншых рэчах, бо гэта робіць Бог. І гэта, ведаеце, это вельмі цікавы і дзіўны досвед веры. Гэта не азначае, што ўсім трэба праз нешта такое прайсці. Ён можа сустракацца ў нашым жыцці па-рознаму. Момант неўпэўненасці і Божага дзеяння. Але ведаеце, я калі разважаў над гэтым Евангелем, я ўзгадаў аповед свайго сябры, знаёмага, святара, ён належыць да ордэна дамініканаў, які некалі пра гэта Евангелие казаў і расказваў свой уласны прыклад. Ён казаў, што яму калісьці, калі ён яшчэ быў маладым святаром, вельмі захацелася вось так, як у Евангелі. Вельмі хацелася прапаведаваць, расказваць людзям пра Бога, але вот так, каб так, як Христос гэтага хоча. То есть нічога з сабой не браць. Ні торбы, ні сандаляў, ні ежань. І ён кажа, што такіх назбіралася некалькі святароў, і яны папрасілі дазвола у свайго начальства, ім дазволілі. І яны проста, помаліўшыся, выйшлі і раз'ехаліся. Хто куды? Па 2 чалавека. У розныя краіны. Раз'ехаліся, каб проста туды, куды вядзе Бог. І тых людзей, якіх сустракаюць, з тымі размаўляць, з тым прапаведаваць. І там шмат рознага адбывалася, але вось ён распавядаў такія моманты. Адзін такі момант, он кажа, конечно, мы з сабой нічога есці не бралі. І быў момант, калі не памыляюся, гэта ў Францыі было. Здаецца, я можа ў іншым магу зараз наблытаць трохі. І ім не засталося, што есці. І яны былі ўдваіх, і ягоны сабрат, таксама святар, кажа, слухай, не маем, так значыць, пойдзем і зараз будзем прасіць. Людзей будзем сустракаць і будзем прасіць, дайце паесці. Грошы не надо, а просто дайце нешта паесці. Вось гэты мой сабрат, святар, ён кажа, ты ведаеш, мне так сорамна было. Я гатовы был спаць пад мастамі. Я гатовы там быў у непагоду, у дождж хадзіць, там кудысьці дахадзіць, але мне так было сорамна папрасіць жабраваць, прасіць ежу. Але ягоны сабрат кажа, все, трэба штосьці рабіць. І вось ён, як толькі яны пра гэта падумалі, як толькі збіраліся кудысьці ісці, іх сустрэла жанчына, она просто стаяла на скрыжаванні. Она іх убачыла, яны былі ў хабітах, у белых хабітах, конечно, убачыла. І яна першае, што ў іх спыталася, она сказала, айцы, можа вам няма што есці? Ён кажа, да, няма. Хадзіце, у мяне абед падрыхтаваны, я чакаю, тут электрыкі павінны прыехаць, а іх няма, вось хадзіце паешце.
І він каже, што мы паелі, она нам яшчэ ў рюкзакі напіхала там нейкай ежы. І кажа, што пакуль у іх ежа была, ніхто ім не прапанаваў. Як толькі сканчвалася, знаходзіўся заўсёды чалавек, які задаваў вось гэтае пытанне. Вы маеце, што есць? І ён кажа, ты ведаеш, для мяне гэта быў такі момант, што я вот па-людскі, я гэтага так баяўся прасіць. А Бог ведаў гэта, і Бог мне дапамагаў. Бог не заставляў, не змушаў мяне гэта рабіць, Он пасылаў людзей. Але пасылаў тады, калі рэальна ў гэтым была неабходнасць. Другі момант ён таксама распавядаў, ім трэба было вяртацца, і вось вяртацца ім трэба было з Францыі. І яны апынуліся на нейкай вялікай запраўкі, дзе былі вось гэтыя дальнабойшчыкі, машыны. Яны проста пайшлі па гэтым машынах, ну і пытацца, там, хто едзе ў бок Германіі, каб там падкінулі, каб забралі. І ён распавядае, што думаў, што ўсё будзе нармальна, але там некалькі 10 ці больш машынаў абышлі, і ніхто не ехаў у іх накірунку. А праблема была ў тым, што яму трэба было вярнуцца праз пару дзён, таму што ў яго быў запланаваны шлюб. Яму трэба было ўдзяліць шлюб у Польшы. З Францыі ў Польшу надо было пераехаць за некалькі дзён. І вось таксама ён распавядаў, ты ведаеш, такі момант быў, што все адмовілі. Яшчэ стаялі машыны, мы іх абышлі, яны ўсе былі зачыненыя. І апошняе, нават яны сталі на выездзе з гэтай запраўкі і проста спынялі машыны, якія выязджалі, каб спытацца. І ніхто іх не забіраў. І нават, кажа, такі момант быў, што ягоны сабрат, святар, у пэўным моманце роспачы, калі машына да яго падыязджала, ён так нават усклікнуў: «У імя Хрыста, спыніся!» А не спынілася. Паехала дальше. Он кажа, слухай, такое расчараванне, такая ось, мы ўсё сделали, все, што ад нас залежала, мы зарабілі, мы абышлі, мы спыталіся. Кажа, апошняя машына дзесьці там на ўскрайку стаяла, яны падышлі, і дзверы былі адчыненыя. І там вадзіцель быў. Яны яго спыталіся, он кажа, да, я еду. Да, давайте заберу. Калі выязджаеш? Праз 10 хвілін паехалі. І калі яны ехалі, ён ім расказаў такую гісторыю, што ён на гэтую запраўку прыехаў, ён памыліўся. Яму навігатар паказаў неправільную дарогу праз гэтую запраўку. І этот святар кажа, ты ведаеш, Бог нават так вот делает. Чалавек памыляецца, каб нас забраць з гэтай запраўкі. Вачыма веры ты вось так гэта пачынаеш успрымаць. Канешне, гэтай гісторыі там вельмі шмат. Я нават калі яго слухаю, я думаю, Боже мой, я ніколі так не змагу. Я так, Бог толькі некаторых так высылае. Самі такое бывае, да? Але я думаю, што вось гэтыя моманты Божага дзеяння, яны могуць быць і ў нашым жыцці, і яны найчасцей адбываюцца тады, калі у цябе сканчваецца упэўненасць у сваіх сілах. Калі табе ўжо здаецца, што ўжо ўсё. Ты зрабіў усё, што можна. І калі гэта Божае, Бог пачынае дзейнічаць. І гэта рэальнае дзеянне Бога, якое можна дасведчыць, якое можна ўбачыць. Часамі таксама, можа, недзе і ў пілігрымкі, таксама, можа, не ў такім памеры, не ў такіх гісторыях, але нешта такое таксама адбываецца. Калі ты не ўсё можаш прадугледзець, і пэўныя рэчы застаюцца проста на Божую волю. І Бог на Божы провід. І Бог вырашае. Не заўсёды так, як бы табе хацелася. Не заўсёды гэта прыемна. Але Бог так вось дзейнічае. І ведаеце, я думаю, што Христос рассылае так сваіх вучняў, кажучы ім, не берыце нічога. Таму што ключавым у гэтым моманце было тое, што Христос сам хоча туды прыйсці. Гэта Бог прыходзіць, не гэтыя вучні. Ён праз іх прыходзіць. Таму, разважаючы сёння гэта Евангелие, я сабе задаю гэтае пытанне. Ці ў маім жыцці ёсць гэтыя моманты, калі я
якія я пакідаю для Бога. Моманты нейкага даверу, моманты неўпэўненасці, у якіх можа дзейнічаць Бог. А ці Бог дзейнічае ў маім жыцці. Канешне, чуючы гэтыя словы Хрыста, які рассылае, сёння я, напрыклад, я бы сказал так, што я бы не змог пайсці так як гэтыя вучні. Мне было б вельмі цяжка адважыцца. Але я ведаю, што Бог многіх так рассылае. І сапраўды ў такі моманты адчувальнае Божае дзеянне, Божы клопат і Божы провід. Няхай ён таксама будзе адчувальны і ў нашым жыцці. Можа, няхай не так радыкальна, не ў такіх радыкальных гісторыях. Але каб мы не баяліся вось гэтай неўпэўненасці, бо ў ёй рэальна можа пачаць дзейнічаць Бог. Праз гэта можа пачаць дзейнічаць Бог. Каб мы не баяліся пакідаць месца для Яго ў нашым жыцці і ў нашых справах. Аман. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарока. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Да Бога, які шчодра адорвае нас сваімі дарамі, скіруем нашыя малітвы. Молімся за ўсіх біскупаў, каб яны плённа працавалі на карысць евангелізацыі свету. Цябе просім. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб у сваім жыцці яны кіраваліся Божымі запаведзямі. Цябе просім. Молімся за тых, хто прысвяціў сваё жыццё абвяшчэнню добрай навіны, каб яны маглі ўбачыць плён сваёй працы і напоўніліся Божай радасцю. Цябе просім. Молімся за маладыя сужанствы, каб яны клапаціліся аб развіцці веры і згодна з ёю уладкоўвалі сваё жыццё. Цябе просім. Молімся за людзей, расчараваных жыццёвымі няўдачамі, каб яны спадзяваліся не толькі на ўласныя сілы, але і на дапамогу Пана Бога. Цябе просім. Молімся за Айца Марка Жука ў дзень ягоных народзінаў, просячы аб Божае благаслаўленне для яго і апеку Маці Божай Фацімскай. Цябе просім. Таксама молімся за нашу парафію, у інтэнцыю, якой адпраўляецца гэта імша, за кожнага з нас, ва ўсіх тых інтэнцыях, з якімі сёння прыходзім да гэтага алтара. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы ўмелі распазнаваць Божую волю
і з радостью яе выконвалі. Цябе просім. Божа, крыніца жыцця і святасці, выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб мы, адноўленыя эмоцыю Тваёй ласкі, маглі верна Табе служыць. Праз Хрыста, Пана нашага. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Божа наш Ойче, няхай нас ачысціць ахвяра, якую мы Табе складаем, і няхай з дня ў дзень вядзе нас да жыцця, што чакае нас у небе, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вами. Угору сэрца. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёю мукаю знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Отца на вышине, благословенный Той, кто приходит у имя Пана, Отца на вышине. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму у еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос,
и спаслал на апостолов Духа Святого, праз Христа просим Тебе, усемагутны Божа. Освяти гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом и крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Называемся дзяцьмі Божымі, і сапраўды імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою,
чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твоё валадарства і моц і хвала навеки. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана, няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближнему знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Помолимся. Умацованные такими великими дарами, просим Тебе, Пане, учини, каб мы атрымали збавенные ласки и неспынно Тебе прославляли. Праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в упокой Христа.